Ведаюць мяне пад нікам Хелен Мінская, завуць мяне Алена. Я з'яўляюся актывістам, я з каманды Мікалая Статкевіча, Народная грамада. Я з'яўляюся апазіцыянерам у сваёй краіне, і за рахунак таго, што я нарадзілася ва ўкраіне, я яшчэ і апазіцыянер украінскі. То бок я раблю ўсё магчымае, каб у маіх краінах, у Беларусі і ва ўкраіне панавалі разумныя, прыгожыя людзі, якія вядуць вельмі правільным шляхам сваіх людзей, за якіх яны ўзялі на сябе адпавядальнасць, і накіроўваць людзей на тыя дзеі, якія толькі робяць лепш для сваіх краін. То бок яны не зраджваюць краіне, яны не запрашаюць нейкіх умоўных зялёных чалавечкаў, іншых зраднікаў. То бок ад сябе робяць усё магчымае, каб краіна была квітнеючай і, на мой погляд, лепшай у свеце. Для мяне гэта дзве краіны, гэта мая Беларусь і мая Украіна. Таму побач са мной заўсёды бычавы сцяг і украінскі трызуб. Це дуже добре, пані Олена. До речі, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал Хелен Мінська. Хелен Мінська. Коли буде вже, от я виклав цей ролик, будь ласка, зробіть запис, зробіть коментар з посиланням на канал, пані Олена. Це буде дуже класно. І це буде закріплений такий комент. Мені буде дуже приємно це зробити. Ми зараз, українське суспільство, на відміну, до речі, від росіянського, ми дуже хвилюємося за вас. Тому що ми вже бачимо, що це друзі. Ми зацікавлені і з моральної точки зору. І просто, я не знаю, там сказати це меркантильною, напевно, в мене язик не повернеться. Але здорова частина нашого суспільства, українці справжні, ми дуже уважно придивляємось, що у вас робиться. Якщо ми можемо чимось допомогти, то залюбки ми будемо надавати вам допомогу, і допомогу інформаційну, і допомогу підтримки вашого суспільства. Бо нам болить серце, нам дуже хочеться, щоб у вас запрацювали нормальні європейські інститути. Інститути зміни влади, інститути відповідальності влади перед народом, перед суспільством. І інститут розподілу влади, щоб одна людина не тримала у себе в руках усі важелі керівництва. Нам, я перепрошую, дуже хочеться багато щось сказати. Нам дуже хочеться, щоб білоруське суспільство не вибрало собі ще одного диктатора. Щоб це не було шило на мило. А щоб це дійсно, навіть інститути оці, вони важливіші, ніж особа. Так, особистість дуже важлива. Але зараз, це на мій погляд, навіть дуже важливо, щоб ці інститути запрацювали. Ми дуже хвилюємося, щоб ваше суспільство не повторювало, на жаль, ті помилки, які зробили колись наше суспільство. В різних речах, і в плані реваншу. Бо якщо зараз, дай Боже, щоб все було так, як ви хочете, але пройде трішечки часу, дай Боже, щоб так і було, і щоб це не коштувало людських життів. Щоб усі ті, хто зараз у тюрмі, у в'язниці, щоб вони були на свободі. І тому так важлива ваша перемога. Але
щоб потім не качнувся цей маятник в інший бік. Отакі справи. Я повністю згодна з вами, пагаджаюсь, і ад сябе, напэўна, я зараз раблю ўсё магчымае, каб гэтага не адбылося. Чаму? Таму што, канешне, я як маючы колыскову Украіну, я сцежу за тым, што адбываецца на маёй радзіме, на маёй зямлі. У тым ліку я бачу, што якія навіны паступаюць адтуль. Я вельмі уважліва сцежу за ўсім, што кранаецца Украіны. І ў палітычнай сферы, і ў эканамічнай сферы, і ў міжнародных арэнах, што там адбываецца. Таму у мяне есть некаторы досвед ужо, што было до Майдану, што адбывалася пасля Майдану, што было падчас Майдану. І, дарэчы, вы кажаце інфармацыйную падтрымку, я не буду лукавіць. Я сваім яскравым прыкладам ужо магу дакладна данесці да людзей, што Украіна зараз робіць для нас у некаторым сэнсе нават больш, чым могуць зрабіць самі беларусы. Трэба разумець, мы вельмі абмежаваны. Наша сістэма, яна будавалася 26 год. І прыбіраліся усе людзі, якія па-іншаму мяркуюць, выслоўліваюць нейкія рэчы багата. Тое, што я зараз з вами размаўляю, гэта я, напэўна, я беру хутчэй тут украінскі вось гэты напрамак свой, то бок я такая гарачая дзяўчына ў гэтым сэнсе, я вольны чалавек абсалютна, я не разумею, як з мяне можна крепасную зрабіць, там скрыпанутую нейкую, то бок завесці ў нейкія дрэнныя рэчы. Мне здаецца, хутчэй за ўсё, гэта украінская моя кроў, супраціў вось гэты, якой я зараз маю, гэта хутчэй ад Украіны ідзе. І таму я такая ў гэтым сэнсе за праўду, мне важліва, каб усё было з буквы закону, то бок я не разумею, як можна у сваёй країні рабіць геноцид. І матуся ваша, як в неї болить серце за вас і за ваше суспільство. Так. А моя мама, до речі, яна скончила в Україні школу, яна довгий час жила в Україні, і яна мене вивчала українській мові, тому я, майже вільно спілкуюсь українською мовою, це завдяки їй також. Тому у гэтым сэнсе я маю падтрымку величезную з боку украінцаў ужо, і у гэтым полі мы працуем разам, брат з братам. У нас няма падзелу там украінцы такія, украінцы сякія. Усе мои сябры, якія з Украіны ёсць, і мне прыватна вельмі прыемна, што моя вось гэтая суполка, яна толькі пашырваецца, ад мяне не адгартаюцца людзі, яны наадварот далучаюцца з нейкімі прапановамі, што мы яшчэ можам для вас зрабіць. Глядзіце, калі я вела стрым, калі выкрадалі маіх сяброў з вуліцы, у Беларусі, хто не ведае, вельмі вар'яцкая ўлада, і яна лічыць, што яны могуць абсолютно вар'яцкімі спосабамі выкрадаць людзей з вуліцы. Просто едзе нейкі бус, прыватна з апазіцыі, хто мы ведаем, як яны выглядаюць, і нават нумары ведаем, яны просто пад'язджаюць і хапаюць чалавека. Гэта злачынцы, таму што нельга выкрадаць чалавека, яны не прадстаўляюцца, хто яны. Яны ў грамадзянскай форме, у цывільнай, якщо украінскай казаць. Яны не кажуць, хто яны, куды вязуць. І нават калі чалавек уже недзе знаходзіцца, ні бацькам, ні жонкам, ні дзецям, нікому не кажуць, дзе чалавек, то бок мы 2-3 дні можам не ведаць, дзе чалавек знаходзіцца. І гэта страшэнная сітуацыя, таму што, мабыць, ён і не трапіў у ІЧУ альбо у РУС, дзе знаходзіцца, чалавек знік. І гэта на ўзроўні дзяржавы, разумееце, гэта дазваляецца. І я не разумею, чаму так можа быць. То бок, я не ўяўляю сабе сітуацыю, што я іду па вуліцы, і я магу сабе дазволіць кагосьці выкрасці. Разумееце, я парушаю закон. Таму што я парушаю прыватнае проста вось гэтага чалавека. Ён мае права выходзіць вольна на вуліцу, і ніхто не мае права без яго дазволу яго кранацца. Чаму ў нашай уладзе гэта дазволена, я ніводнай статці не бачыла ў заканадаўстве. Я выступаю супраць гэтага, таму я і кажу людзям, што з гэтым трэба бароцца. Мы бярэм прыклад Украіны чаму? Таму што ва Ўкраіне зараз ідуць вось гэтыя змены, дэмакратычныя змены. Так, ёсць
прыклад, зноў ж такі, мы ведаем Небесную сотню. Я паважаю Небесную сотню. Я укладаю кветкі, калі я ў Киеве знахажуся заўсёды ў гэтай лакацыі, дзе загінулі нашыя хлопцы. Я лічу нашыя хлопцы, таму што з двух бакоў і беларусы, і украінцы загінулі, і з іншых краін хлопцы загінулі. Мы бярем досвед, вы кажаце, памылкі нашыя. Украінцы зараз ад сябе робяць усё магчымае, каб вось гэтыя украінска-беларускія метадычкі зрабіць у выніку тых падзей, якія адбываюцца ва ўкраіне. Як мы фільтруем зраднікаў? Ёсць уже вялікая колькасць маркёраў, якія выдаюць чалавека, што ён не на тваем баку. Ён зраднік, ён будзе рабіць усё магчымае, каб тваю фармуліроўку, твае думкі перагарнуць. І гэта, зараз з нашага боку такія метадычныя ўжо указанні, дзе мы кажам, вось там памылка, там памылка, там памылка, выпраўляемся ў Беларусі. То бок для мяне вельмі важліва, што украінцы зараз ад сябе робяць усё магчымае, каб у Беларусі быў вельмі мірны пратэст. Вы бачыце, што зараз, калі хто сцежыць за беларускай гісторыяй, з боку апазіцыі гэта ўсе грамадзяне Беларусі, каб вы разумелі, якія выступаюць супраць таго, што іх гвалтуюць. У нас не ўвелі каранцін, у нас гінуць людзі. Ніхто дакладна зараз, нават самі, мне здаецца, дактары не ведаюць, колькі насправдзе ад COVID-19 людзей загінула. Яны падрабляюць дакументы. Афіцыйна статыстыка брэша пастаянна, і яны нават не скрываюць гэтага. Яны адчынена кажуць, так, гэта ж для беларусаў лепш, калі яны не ведаюць, колькі насправдзе захварэла, каб яны не панікавалі. Халера, я панікую, таму што, мабыць, побач са мной хворыя людзі, а я пра іх не ведаю нічога. Разумееце? І вось у гэтым сэнсе мы працуем. Я бачу, Украіна там адчыненыя спісы. Кажуць, у нас у суполкі, хто прыватна ведае мяне, 2 месяцы мы збіралі падтрымку украінскім медыкам, тому што я ведала, што мой Цярнопаль гарыць. Мне балела, тому што я ведала, што там няма сродкаў захісту. Ад сябе мы тут збіралі грошы і праз украінскія карткі накіроўвалі туды. Гэта невялікая колькасць грошаў, не. Але кожная гривна, якую мы сабралі, яна для нас была вельмі важліва, таму што гэта, мабыць, 2 маскі для доктара, мабыць, 1 халат, больш-менш яно абараняе. У Беларусі гэтага не было. У Беларусі зараз прыбралі пляцоўку Мола-Мола, якая збірала на дактароў грошы. Яна попала ў канфлікт з гэтым Белгаспромбанкам. У нас закрылі, ведаеце, аднаго з кандыдатаў у прэзідэнты. Ён валодаў 20 год расійскім банкам. І гэты банк зараз прыбралі, а ён трымаў вялікую пляцоўку, якая збірала грошы. І зараз нашыя дактары, мы адчынілі зараз іншую суполку ў Беларусі, хто будзе глядзець. Суполка Buy Help, можаце звярнуцца туды, зараз мы там збіраем грошы. Буде можливість, пані Олена, теж зробіть, будь ласка, коментар, і в коментарі зробіть ті посилання, будь ласка, які ви вважаєте за потрібне, які можна показати суспільству. Будь ласка. Так, і мы збіраем зараз на розных пляцоўках і вымушаны свае карткі адчыняць, таму што іншых спосабаў няма. То бок знішчана амаль усё. У эканомікі, ведаеце, я ва Ўкраіне калі была, я размаўляла з сваімі сябрамі, мне кажуць, Алена, чаго ты такая, чаму, што табе не падабаецца? Вось як не заедзеш, смецця няма. Я заўсёды кажу, прабачце. Я калі ва Ўкраіне таксама смецця няма. Я калі ў Цярнопаль вельмі чысты горад. Ён прыгожы горад. Гэта мястэчка, яно вельмі такое, як украінскую кажуць, затышнае. Яно маленечкае, на 200 000 людзей, але тым не менш, ва Ўкраіне мяне навучылі не пляваць на землю, па якой ты ходзіш. Гэта з Украіны ад мяне, з дзяцінства казалі. Я не магу в Беларусі нешта нават паперку маленечкую бросіць, таму што ў мяне ў галаве патэрн, нельга плюваць на землю, па якой ты ходзіш. Ты ж побач сябе гадзіш, прабачце. Таму ў Беларусі чыста. Плюс у Беларусі ёсць службы, якія з 5 ранку прыбіраюць за тымі, хто ўсё ж такі плюе. І ў ранак, калі вы звычайна едзеце на работу, яны ўжо закончылі сваю працу, і вы едзеце звычайна па чыстаму Менску, Брэсту, Гомелі, Гародня.
гэта ў комплексе яно выглядае именно так. Гэта прыгожая абгортка, дзе адныя беларусы не плююць, а тыя беларусы, якія плююць, за імі прыбіраюць. Так, звычайна, гэта прыгожа выглядае. Але якім чынам гэта дадаецца? Трохі капаніце гісторыя пра тых, хто прыбірае, хто там працуе. І як яны страшна працуюць, у якіх умовах яны працуюць, за якую зарплатню яны працуюць. І вось там у вас будзе выбух мозаку. А чаму людзі там сядзяць? Чаму яны на іншую працу не ідуць? Чаму яны за гэтыя 3 копейкі, прабачце, яны вось гэтыя, ну, я не ведаю, цыгарэт прыбіраюць рукамі. У іх прылад ніякіх. І часцей за ўсё прыватна я бачу, што рукі нават не ў пальчатках, проста голыя. То бок, ну, мабыць, у іх не выстачае сродкаў для таго, каб пальчаткі купіць людзям на ўсіх. Калі глыб жа гэта капануць, ты не разумееш, чаму чалавек за $300, максімум $300, ён працуе. Вось у такіх зімой, восень яны лісце згрыбаюць і рукамі таскаюць усё гэта. Прабачце, там, калі Ілон Маск у космас людзей ужо накіроўвае і кажа, мы адчынілі дзверы касмічныя. Усё, нашы летаюць туды абратна. Мы бачым ступені, якія павяртаюцца на зямлю. У нас што, нельга нейкія машыны прыдумаць, якія смецце просто, прыбіралі? Навошта вось гэты казённы людскі труд? А гэта выгадна. Таму што чалавек, ён на кантракце. У Беларусі, дагавароў амаль не існуе. Залежність людини від кірівництва, так? Калі на мікраўзроўні на гэта глядзець, і кантракт, чалавек падпісаў кантракт, што з гэтага? Ён пагодзіўся на ўмовы. А чалавеку, калі падпісваецца кантракт, каб вы разумелі, што такое кантракт? Гэта дамоўленасць паміж дзвюма бакамі. То бок ёсць з аднаго боку прадстаўнік, з іншага боку прадстаўнік. Яны дамаўляюцца на ўмовы, на якіх чалавек будзе працаваць. Адзін прапануе адное, іншы прапануе іншае, і яны знаходзяць кампраміс, і яны падпісваюць кантракт. У Беларусі кантракт – гэта шаблон, у якім правы ёсць выключна ў кіраўніка. У супрацоўніка амаль правоў няма. Вось гэта называецца кантракт у Беларусі. Гэта не кантракт, гэта фікцыя. Вы ўзялі нейкі шаблон з-за мяжы, абазвалі яго кантракт. Насправді гэта, на мой погляд, гэта крепостное право, гэта называлася на Росії. Грамота, крепостна, кріпацька оця грамота, так? Абсалютна. То бок чалавек, ён правоў не мае амаль. То бок у яго там зафіксаваны аклад. Гэта савковае. Якой аклад? Мы працуем, мы нешта выпрацоўваем. Кожны чалавек мае нейкую выпрацоўку, і яна павінна дзейсна нейкімі коштамі ацэньвацца. У нас існуе нейкі аклад. Што гэта такое? На базе чаго ён фармуецца? Як вы можаце ацаніць маю работу? Тым больш, калі я працую інтэлектуальна, як вы можаце ацаніць, колькі каштуе моя думка? Мабыць, я маю права сама сказаць, колькі яна каштуе. Мабыць, я над гэтай думкай працавала тыдзень, а мабыць, 2 гадзіны. Гэта розныя кошты. Не, мне на працы кажуць, вось ты адпрацавала 8 гадзін, гэта каштуе столькі. Разумееце, то бок каштоўнасці ацэньваюцца па нейкай вельмі задрыпанай старой схеме. Я яе не разумею. Падчас, калі мы бачым, што краіны развіваюцца, мы стаім на месцы. Чаму? І мы звяртаемся зноў жа ж такі, глыбей трошкі капаешся, кантрактная сістэма, яна знішчвае чалавека як прыватнасць. Асабістасць. Так, асабістасць сваю. Чалавек не мае права сказаць, што я каштую не танней, а даражэй. То бок, я ж магу зарабляць. Па-другое, з гэтага прываду была знішчана амаль уся бізнес-суполка ў Беларусі. Малога і сярэдняга бізнеса ў Беларусі не існуе амаль. Чаму? Таму што падчас, калі яны дамаўляюцца... Це ж незалежність. Малий і середній бізнес – це ж незалежність. Це воля. А що таке незалежність? Калі яны кажуць, улада мае правы парушае, я буду змагацца за свае правы. Куды ён ідзе ў суд? Калі суд злачынны, ён кажа, што ой, вы не правы. Што робіць прадпрымальнік? Ён пачынае баставаць.
А коли бастує 1000 предпринимальников? А коли 10 тысяч? И экономика становится колом? Что вырашили наши? Не, яны не почули предпринимальникам и не сказали, окей, будем працевать по закону. Яны Я предпринимальников перепрошую, прибрали. так ще ж підприємцю неможливо спустити якийсь план по Так, голосуванню. абсолютно. Це ж дурість, це ж неможливо. Абсолютно. І отак же ж, от тому ж владі, от такій владі, яка не хоче мінятися, яка не хоче передавати, яка не хоче, щоб була зміна влади. Вона же не хоче розвитку і громадянського суспільства, яке вільне, яке не підпорядковується ось там, я не знаю кому. Так, Чиновникам тому з Мінська. Так. Так, звичайно, тому і ми кричимо, що сумленні вибори – це ваша громадянська позиція по першу чергу. Ви становитеся вольними у думках, ви можете обирати, ви можете глядіти інформацію. Зараз я вельми задоволена, що у нас є можливість по різних суполках збирати інформацію, аналізувати її і робити приватний виник. Мені вельми часто прилітає таке питання, а що ти від себе робиш? Ну, по-перше, я звільнилася з праці, каб мені ніхто не мог пресувати з гэтага боку. Пані Олена, ми знаємо, як багато часу, що ви весь свій час, ви усю себе віддаєте зараз боротьбі з цією системою. Ви зараз, я завжди кажу, що у нас дуже багато чого зробили наші жінки. І зараз ви, білоруські жінки, ви теж тримаєте на своїх плечах дуже-дуже багато чого. І тоді, коли чоловіки або десь ховаються вдома у себе під мамину юбку, під спідницю мамину, чи як воно що, чи він каже, що... От дивіться, до речі, у вас є декілька чоловіків, не білорусів, громадян Білорусі формальних. Так. І вони проросійські блогери. І так. В них яка думка? Що політика це не наше, що політика нас ми не йдемо на вибори. Ось. Взагалі. Ось. Хоча, я не знаю, наскільки це можна сказати. От я солідарен з другом Олексою, з Піром Снайдерсом. До речі, друзі, подивіться, будь ласка, дуже цікавий стрім був. Тільки що був стрім з пані Оленою, з її мамою і з другом Піром Снайдерсом, паном Олексою. Подивіться, будь ласка, чому стрім був цікавий. Ну, це, як завжди, непогані стріми у пані Олекси. Але він, коли казав про супротив, про громадянський супротив, про мирний супротив, про те, що дуже потрібно вмикати мозок, і що ми суспільство, ми не оця система, яка бетоном залита, і вона тільки як оце ж слонення туп-туп-туп, тільки тупо може садить і, як це російською, це саме, не пущать. Розорять і не пущать. Ось. А тут пан Олекса, до речі, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь на цей канал харків'янин. Він же ж був, це ж його стихія. Він коли казав про супротив, він коли казав про методи, до речі, мирного супротиву, мирних оцих дій, це ж його, він як риба у воді. Отак. Абсолютно, і, до речі, я від себе приватно, я у кожному стрімі кажу, і
коли у мене є можливість, пляцовочка є, Олекса – це краще, що є в моєму житті зараз. Чому? Тому що він долучився до мене не спонтанно. Ми вельми довгий час з ним сябруємо, і коли він побачив, що є погроза незалежності Білорусі, ми комуніцуємо поміж собою. Він робить величезну кількість праці, щоб Білорусь не здали. Він звертається до Білорусі, він постійно робить дописи у нас у суполках. Я його обороняю, тому що, ну, видите, як гэты прапагандоны ён не любіць працаваць, то бок гэта украінец, там паглядзіце, што ва Ўкраіне. Так, я хочу, каб у мяне было, як ва Ўкраіне. Чаму? Таму што яны могуць абіраць, таму што яны абіраюць, якую рэформу яны будуць праводзіць, у іх дэцэнтралізацыя праведзена рэформа. То бок, чамусьці вось гэты, ведаеце, заўсёды ж самае гадкае бяруць, а вось усё самае такое больш-менш нармальнае яны пакідаюць. Сябры, звярніцеся, вось хто з беларусаў будзе глядзець, звярніцеся да гісторыі ва Ўкраіне. Пані Олена, робіть краще. І якщо ви зробите краще, то ми тоді будемо ще кращі. Так, згодна, абсолютно, 100%. Тому і Олекса, він зараз допомагає, у його просто ідея фікс, допомогти білорусам, щоб було лепей, просто лепей. То бок, ён заўсёды мы мотивуем. Вам не подобається, що зробили ми? Окей, робіть лепш за нас, нема питань. І тут я завжди кажу, Олекса, я щиро йому дякую. Я вельми відчуваю його підтримку, йому болить. Йому болить зараз за дві країни. Гэта не пафос, ён не хайпіць на гэтым. Абсолютно. Пані Олена, зверніть ще увагу на Грузію. Дивіться, будь ласка, який шлях робить Грузія, не зважаючи на те, що це шлях непростий. Це шлях, який і щось там так іде, і щось не так. Але грузинське суспільство, ви бачите, як воно проявляє себе? Ще, будь ласка, дивіться на братів грузинів. Ми зараз глядимо на ті події, які відбувалися і у Грузії, і в Україні, в Вірменії, і в Вірменії. Арменія, обов'язково. Арменія, до речі, вони збили у нас такі, ну, вони дали натхнення вельми такое шире. Сподівання. Так. Та надія, яка з'явилася, у нас вельми, зараз ми звертаємо увагу на ті зміни, які відбуваються в Україні, на ті зміни, які у Арменії. Там так само зараз, не цукор. І доросло громадянство до того, що, ой, ми ж вольні стали, до речі. Розумієте, мені це нагадує, ось, коли, я, мабуть, зараз трошки углублюся у білоруську історію, коли роздробили Речь Посполитую, ми замість Магдебурзького права отримали крепостное. Розумієте? Ми зараз робимо з крепостного Магдебурзьке. І гэта зміни, до яких люди так само повинні звикнути. Тому, пані Олена, я перепрошую. Дивіться, колись було в історії, ну, напевне, це, я не знаю, був єдиний приклад чи ні. Колись ще за дуже таких древніх часів було якесь государство, було суспільство, де було рабство. І вони підняли повстання, і оці раби, вони прийшли до влади, і вони, єдине, що вони змогли зробити, це нове рабство. Ви розумієте? Тобто, наше завдання, наше завдання – це побудувати систему, щоб не було повторення тільки з новими якимось прізвищами, чи, я не знаю, обличчями, чи нова обгортка. Що ось вам цукерочка, це просто, вона вже згнила, вона вже кам'яна, але от обгорточка новенька, ось вам, тримайте.
Я ровно про гэта кажу. Зараз галоўная мэта беларусаў гэта тое, што адбываецца, каб вы разумелі, выбараў у Беларусі не існуе. Ад слова зовсім. Тыя кандыдаты, якія зараз вы пабачыце, што яны праходзяць, сапраўдных кандыдатаў іх не дапусцілі да выбараў. Іх знялі яшчэ падчас вось гэтай кампаніі, калі павінны былі людзі у кандыдаты ісці. Пані Олена, я перепрошую. Я за вас, напевно, скажу цю думку. Це не ваша думка. Щоб у вас не було якихось там складнощів. Тобто ми вважаємо, що раз виборів немає, то не треба у цьому брати участь. Це саме думка друга Піра Снайдерса, пані Олекси. Ось. Але, напевно, ви цього не кажіть, бо я не знаю, чи... ми ж бережемо вас, пані Олена. Бережіть себе, будь ласка. Дякую. Насправді, розумієте, двері адчиняють тим, хто стучить. Просто стоять мовчки під двер'ю і чекати, коли тобі її адчинять, на мій погляд, не має сенсу. Тому я зараз використовую усі можливості, які мені дадені у руки. Я не жалюсь, я не кажу, боже, ми такі бідні. Ні, ми не бідні. Слухайте, ми громадяни нашої країни, у нас забрали наші права. Прийшов час їх повертати, розумієте? Ми робимо це демократично, абсолютно мирно. Я завсюди підкреслюю, порушаємо прави не ми, викрадаємо людей не ми, і гвалтуємо їх у турмах так само не ми. Тобто нам, по большому рахунку, я за собою порушень, я не могу открыть некую статью, артикул у кодексе, сказать, вот я это порушила. Не, я абсолютно мирный, спокойный человек. Я просто кажу, у меня есть правы, я громадянин, я не народец. Ви взагалі дівчина. Ви взагалі дівчина. Ви ж, це ж ваші дії. Це ж цілком дії, які не роблять якійсь людині щось погано. Так, ми не шкодимо, абсолютно. Тому, чому я зараз звертаюся до інших суполок, я просто маленький приклад приведу, і ми з Олексою, це наша приватна історія, якою ми вельми ганаримося. Олекса, я не буду казати, що він усе моє життя займає, ні, але велику кількість часу він зараз стежить за тым, што адбываецца праз мяне, і я попросила, каб яму далі права мадэрацыі на адном з вельмі таких вялікіх каналаў народнай грамады. Я, як з каманды Мікалая Статкевіча, лічыла, што мы можам яшчэ да сябе далучыць сяброў, якія б нам дапамагалі, таму што чат ён ляціць звычайна, а Алекса ў гэтым сэнсе ён ужо вельмі вядомы чалавек. І падчас, калі выкрадалі маіх сяброў, мяне ціхар, у нас ёсць ціхары такі, ён мяне выводзіў з камерай, то бок, я не могла нават, ужо вельмі вялікі шлях быў паміж намі, і я не могла ім дапамагаць, то бок я нават, калі крычала, я ўжо далёка была, і гэта не дапамагала. І ў той жа час Алексей, ён ужо сядзеў і рабіў відэа для беларусаў, як гэта адбываецца. Ён шукаў з іншых крыніц, дзе што адбывалася, нейкія фотарыс, відэарыс. І што ён зрабіў? Ён зрабіў відэа. Чым яно нам дапамагло? Па-першае, людзі вельмі хутка атрымалі інфармацыю, што адбываецца ў Беларусі. Пакуль мяне ратавалі, мяне адвезлі ў бяспечнае месца. Дарэчы, гэта было пасольства Украіны, чамусьці. Чалавек, які мне дапамагаў, ён мяне высадзіў каля пасольства амбасады Украіны, кажа, мне здаецца, вам сюды трэба зараз схавацца, таму што гэта, адзіны будынак у Беларусі, якой зараз можа вас абараніць. Але гэта была нядзеля, я не стала звяртацца ў амбасаду, таму я павярнулася ў месца, дзе я павінна была быць у той час, і у той же час. Алекса набіраў, і я ў стрыме вельмі крычала, што Европа, дзе вы з сваёй салідарнасцю, дзе вы з сваёй падтрымкай? У мяне крадуць на вачах людзей з вуліцы, а вы сидзіце на допе моўчкі, і у цэнтры Европы вам усё гэта падабаецца?
гэта дыктатура, гэта геноцид народу, так нельга рабіць, гэта, ну, забараняе Конституцыя, забараняе любы закон, адчыніце грамадзянскі кодекс, крымінальны кодекс, любы кодекс, там няма статьи, што можна красці людзей на вуліцы. І я гэта так зрабіла эмацыйна, мне такая была абраза на іх, такая злосць была, што ну як так можна з людзьмі? Ну мы ж жывыя, слухайце, мы жывем адзін раз. І у той жа час Алекса набіраў, мы зрабілі субтытры, я пераклала на беларускую мову, мы звярнуліся да іншых людзей, мы зрабілі украінскія субтытры, ангельскія субтытры. Яно пайшло па сетках. І вось зараз, калі вы зверніце ўвагу на міжнародныя суполкі, увесь свет, на мой погляд, зараз БЧБ. Ну, дай Боже, дай Боже. Це ж біло-червоно-білий. Можливо, хтось не знає. Я тільки, от коли я ходив по Білорусі, мені просто... По твоїм комп'ютером лежить мой БЧБ. Принеси мені, будь ласка, на пакеті. Так, БЧБ у нас, знову ж таки, про злочинний референдум у нас прибрали погоню, наш герб, червоно-білий стяг, наш родний. І, до речі, ми чуємо не свій гімн погоню, а ось той старий. Я родилася у совєтські часи, я їх не люблю, і тому, коли я навіть його не можу чути, мені рве душу, просто тому що я веду, є погоня, пригожая погоня. І чомусь я повинна слухати ось гэта. Ну, гэта такое прыватнае, я до наших символів не чапляюся, і тому, ну, мені, на жаль, зараз нема БЧБ чистого, у мене є тільки мой стяг партийний. Ось він виглядає ось таким чином. Я, ну, червоно-білий і символи народної громади. Тобто гэта наше родне, і я вельмі спадзяюся, што ў хуткім часе, калі да ўлады прыйдзе нацыяналіст, сапраўдны беларус, нацыяналіст, каб вы разумелі, для мяне гэта не чалавек, які там выключна завернуты на беларусізацыі. Нацыяналіст гэта грамадзянін, які ведае сваю мову, ведае свае традыцыі, і ён датрымваецца незалежнага шляху. І вось такія сцягі, яны зараз па ўсім свеце. Більш того, етнос цієї людини, він не має значення. Так, абсолютно. Це може людина бути любого етносу. І це дуже добре. Так. Ну, разумееце, я калі звяртаюся да людзей і кажу, што рабіце нешта, я ёсць прыклад, як можна зрабіць. То бок, аднаго часу была вельмі такая спрэчка, вы памятаеце, гэта з савецкіх часоў яшчэ ідзе. Боже, я нарадзіўся ў іншай краіне. Не дай Боже, нехта даведаецца, што я нарадзіўся ў іншай краіне. Асабліва гэта расіянцаў кранаецца. Я заўсёды дзівована была. Слухайце, я нарадзілася ва ўкраіне, я гэтым ганарусь. У мяне, ну, вось зараз вісяць, ну, вось я сабе з свайго мястэчка прывезла вось такі пакуначак, вельмі ён мне падабаецца. Ну, тут напісана з Тэрнополя. З Тернополя. Файне місто Тернопіль. Файне місто Тернопіль. То бок я про што? Ну, я заўсёды ганарылася тым, што ў мяне ёсць карані ўкраіны. Я ніколі не разумела людзей, якія кажуць, ой, я там нарадзіўся на, ну, умоўна там, у Францыі, а жыву ў Амерыкі, і я лічу сабе амерыканцам. Пір Снайдерс, да рэчы, ён усіму свету паведоміў, што ён шукае дзяўчыну украінскага паходжання, яка жыве ў Беларусі. Беларуска-украінскага паходжання. Зараз мяне ўсе так называюць беларуска-украінскага паходжання. Я гэтым ганаруся. Вот, Трызуб пастаянна са мной. Таму ў гэтым сэнсе я не падзяляю паміж сабой Украіну і Беларусь. Для мяне гэта дзве родныя краіны, за якія я буду весці барацьбу. Украіна для мяне ёсць зараз такі яскравы прыклад, калі я кажу, паглядзіце на мяне, што раблю я, і рабіце лепш за мяне. Чоловіки і жінки, подивіться, будь ласка, подивіться, як це робиться. Подивіться, будь ласка. Не сидіть вдома, будь ласка, робіть хоч щось. Бо людина, котра хоч щось робить, це вона ж підіймається і морально, і у неї є сенс життя. Не тільки там сожрати ще палку, чи скільки там упаковок ковбаси, чи там риби з'їсти, чи щось до того. А от як це робиться? От подивіться, будь ласка. Ну, це я, напевно, не до наших глядачів кажу, а я просто кажу до тих людей,
які, на жаль, оця така інертна маса. І це актив, до речі, Путлера. Це актив диктаторів, оця інертна маса, яка, ну, взагалі, це дуже-дуже велика проблема, до речі. У гэтым сэнсе я кажу, я тебе показываю, не адмаўляйцеся ад сваіх каранёў ніколі. Калі глядзяць беларусы, памятайце, дзе ваша радзіма. Іх можа быць дзве, як у маем выпадку. Я нарадзілася ва ўкраіне, я жыла ва ўкраіне, але доўгі час я мешкаю ў Беларусі, і ў мяне ёсць карані беларусаў. Я не магу падзяліць сябе паміж краінамі. У мяне і там баліць душа. Я заўсёды кажу, душа ва ўкраіне, а сэрца ў Беларусі. Дякую вам, пані Олена. Дякую вам, пані Олена. Так, вы знаходзіцеся за мяжой. Шчыры дзякуй, што вы расцягваеце беларускі сцяг. Шчыры дзякуй, што вы спяваеце пагоню. Але скажыце, што я беларус, і так сталася, што я за мяжой. Я таксама зараз для сваёй радзімы фактычна за мяжой, я не ва ўкраіне. Але тут я працую таксама з боку за Украіну, таму што той узровень прапаганды, якой ідзе ў Беларусі, якой знішч свае украінскую гісторыю, ён вельмі велічэзны. І людзі, якія ставяцца да мяне з даверай, я не кажу, што выключна мяне слухайце, вось Украіна, яна добрая, яна прыгожая, таму вось гэта паттерн, які вы павінны трымаць у сябе ў галаве. Не, я паказваю розныя рэчы, якія кранаюцца Украіны, я паказваю, дзе збрахалі, дзе не адпавядае. Гэта праблема беларусаў, яна прыйдзе сюды, я гэта ведаю. Просто яшчэ ўзровень прапаганды тут не такі вялікі, як ва ўкраіне. І я раблю зараз на гэтым ціск, што паглядзіце, што казалі. Зараз яскравы прыклад, гэта справа па MH17. Мы бачым, колькі брахні, колькі прапаганды ішло ў той час. Я калі глядзела, гэта жах быў, я не магла сама разабрацца, дзе праўда. Ну, я ведала, што маскалі як заўсёды брэшуць. Але калі міжнародныя суполкі казалі, што вось ёсць такое меркаванне, а ёсць такое меркаванне, мне самой складана было, я ведала, што Украіна, яна невінна, але з іншых суполак чамусьці казалі, ой, не, гэта вось тое. Зараз Гаагскі трыбунал, Гаагскі суд, ён ставіць крапку ў гэтым пытанні, ёсць доказы. Я зараз з свайго боку таксама беларусам паказваю, і Алекса, ён зрабіў відэа, мы поймалі прапагандонна, ён поймаў яго, і ён паказаў, як гэта працуе. На жаль, там вельмі маленькая колькасць перагляду, я не разумею, чаму. Друже Олекса, зробіть допис в моєму цьому каналі, зробіть допис, зробіть комент, і ми обов'язково його розповсюдимо, будь ласка. Гэта важліва, таму што Украіна праз гэта ўжо прайшла, і вы ўжо бачыце, я кажу, у нас ёсць, нехай я не называю гэта бонусам, але у нас... Пані Олена, я перепрошую, як ви пам'ятаєте назву цього відео? Конечно, нацики. Друзі, саме найкраще, зайдіть, будь ласка, на канал Пірс Снайдерс. Там є це відео, подивіться, будь ласка, і розповсюджуйте, будь ласка, у соцмережах, робіть посилання. Будь ласка, робіть це важливо. Я перепрошую. Гэта просто даст магчымасць беларусам, разумееце, у беларусаў, на гэты конт, я калі сопоставляю дзве сітуацыі, тое, што адбывалася в Украіне і ў Беларусі, украінцы нас папярэджваюць. У Украіны такога бонусу не было. Украіну ніхто не мог папярэдзіць. Нас папярэджвала, пані Олена, Грузія нас папярэджвала. Але я зараз вельмі чую багаты меркавань, што украінцы кажуць, мы прагавалі Грузію, як мы маглі так зрабіць, мы іх не пабачылі, мы іх, калі трэба было ім дапамагаць, мы чамусьці падумалі, што і я, дарэчы, гэта і моя віна. Я вызнаю гэта. Я сама памылялася наконт Грузіі, таму што ў мяне, акрамя тэлека, нічога не было, ніякай інфармацыі. І вось тую бурлівую прапаганду, якую неслі тут, мы таксама на яе павяліся, таму што ў нас альтэрнатыўных суполак паглядзець, што ў Грузіі адбываецца, не было фізічна. Зараз у гэтым сэнсе вы лічыце, што брахня? Дакажыце. І я даказваю, што брахня. І наконт Украіны вельмі багата брахні.
Я окей, нема питання. Докажите, що, мабуть, ви пам'ятаєте, Bellingcat, коли розмістив інформацію по MH17, росіянці подали на Bellingcat у суд, що вони брешуть. Адповідь була вельми цікава і приватна для мене, і я використовую зараз гэты вопыт. Чому? Тому що Bellingcat подала на їх суд, докажите, що ми брешемо. І яны іск прибралі. Гэту історію мало хто ведае, але яна была. І я вельми стежила за ёй, як яна будзе развівацца. І расіянцы вымушаны былі адгукнуць прыбраць гэты іск, таму што яны не маглі даказаць, што Bellingcat брэша. Разумееце? То бок не яны адбіваліся, што мы правду сказалі. Не, дакажыце, што мы брэшам. Тое ж самае я кажу беларусам. Украінцы брэшуць, дакажыце, што яны брэшуць. Окей, вось вам афіцыйны документ, альбо відэа, альбо нешта іншае. Гэта і па сітуацыі з Донбасам. Іх там нету. Ну, дакажыце, вось я вам відэа паказваю. Ну, пакажыце мне. Ну, дакажыце, што яго там няма. Ну, мне дакажыце, што яго там няма. Ён там ёсць. І гэтых відэа тысячы. Калі чалавек неразумны, прабачце, гэта яго прыватная справа. Так вони жодний з них же ж ніколи не шукав в Гуглі чи в Ютубі, не давав в пошук російські війська на Донбасі. Чи там ще щось таке. Вони ж цього ніхто не робив цього. Гэта, разумееце, гэта працює як з Кримом. Я кажу, в них щелепа не працює сказати, що він український. І тому, коли хочеш побачити росіянців, я у рулетки гэта використовую. Чий Крим, і коли щелепа вона не працює, все. То ж саме, розумієте, у них нейкія скрэпныя мозги у гэтым сэнсе, і руки не дазваляють набрати нешта такое забароненае. А што забароненага? Калі вы злачынцы, рабіце ўсё, каб свет не думаў, што вы злачынцы. Кажыце, мы не злачынцы. І ад себе робіць усё магчымае. Навіть, я перепрошую, хто там, іранці взяли на себе провину за збитий? Коли збили українські самоліти. Так. Вони там декілька днів щось там крутили, а потім таки ж вони ж визнали. А це ж як це саме? У Беларусі зараз пайшло такой рух у гэтым сэнсе уперад. У нас летнія людзі, яны падыходзяць да моладзі і кажуць, прабачце, мы памыліліся. Яны да нас, прыватна да мяне ў стрымах, хто там больш-менш сцежыць, да мяне звяртаюцца людзі і кажуць, мы памыліліся. Боже, дзеці, прабачце нас, мы памыліліся. Разумееце, то бок, вызнаць памылку не складана насправдзе, таму што калі ты вызнаеш памылку, ты можаш яе выправіць. Калі ты не вызнаеш памылку, выпраўляць ты яе не будзеш, таму што ты яе ўвогуле не бачыш. У расіянцаў такога паняцця, як памыліцца, у іх гэта прыбралі. У іх і не існавала, мне здаецца, такого. Пані Олена, вони ж грають у цю ігру. Багато з них розуміють, і вони ж грають в цю ігру. Так. Гэта брудна, разумееце, я ў гэтым сэнсе гляджу на людзей, і мне іх не жалка, мне іх вельмі хочацца пратроліць. Слухай, вось ты купіў сабе курачыя мазгі на базары. Навошта яны табе патрэбныя, калі ты нават не ведаеш, куды іх ставіць трэба? Навошта ты іх купляў? На якой конт? У гэтым сэнсе у беларусаў, мне здаецца, я вельмі спадзяюся, іншая гісторыя, таму што зараз вельмі багата хто... Памятаеце, я казала вам прыватна, што прыбярыце, калі ласка, патрон, што ў Беларусі ніхто не размаўляе беларускай мовай. Таму што я размаўляю беларускай мовай. Я як мінімум адзіная беларуска, а ў мяне сяброў вялікая колькасць, якія размаўляюць на беларускай мовай. І гэты патрон, ён прыйшоў адтуль, ад расіянцаў, што беларусаў не беларусы, таму што яны не размаўляюць сваёй мовай. Брахня, хлусня. Я ёсць прыклад таго, што беларусы цудоўна размаўляюць роднай мовай. Нема пытанняў. Гэта ўсё роўна, што казаць, што украінцы не ведаюць сваю мову. Мы адзін аднаго разумеем, у нас карані адзіныя. Славянская мова, яна вельмі падабаная паміж сабой, і нам не складана паміж сабой. Ідзіце да маскаля, спытайце у яго, вітаю. Звычайна вітаю, якое у іх проста вызывае такі, я не ведаю, жах на тварах. Нехай щастить, пані Олена, нехай щастить, як це чудово. Нехай щастить, це окрема історія. А рушниця і паляниця. І от дивіться,
Річ у тому, що от таке чудове слово, ну, як на мене, змагари. І Змагари. воно ж, змагари, це ж чудове білоруське слово. І Так. воно ж використовується оцією гидотою, воно ж використовується конотація погана. Тобто задля москаля слово змагар чудове слово. Змагар це чудова людина. І воно використовується, отут є якась паралель з словом, наприклад, незалежна Україна, чи, як вони кажуть, свідомий. Чудове слово свідомий, чудове українське слово, яке показує чудову людину, воно ж використовується як слово змагар. Тобто, ну, от є паралель деяка. Воно ж використовується як образливе слово. Ви розумієте? Українці зрозуміють слово «змагар», тому що корінь слова «змагатися». Змагатися, саме так. Тому змагари, коли нас ображають умовно, видите, это все равно, что мне тернополянки сказать, ты бандеровка, то ну, пробачте, ну, что народилося, то народилося. Яны ловять двойное задоволення у гэтым сенсе, тому що з одного боку мені кажуть, що ти бандерівщина, а з другого боку мені кажуть, ти змагарка. І я не думаю, що яны міркують, що вони мене ображають. Коли мені так кажуть, я просто для себе роблю виніки некоторые, тому що я ведаю, що люди свідомі, яны так не роблять просто. Тому це таке паліво одразу, коли мене так називають. І, до речі, любого білоруса, сапраўднага я кажу беларуса, який розуміє, що відбувається у Білорусі, і він дотримується ось гэтых прынцыпаў, якія прыбралі у нас, калі у нас была незалежная краіна, абсалютна, мы яшчэ падчас ВКЛ атрымалі магдебургскае права, і доўгі час яно у нас існавала. Я перепрошую, друзі, ВКЛ, це теж я тільки зараз дізнався, це Велике князство Литовське. Да, Велике князство Литовське. Ну так, це я так. Це об'єднане з Королівством Польським. Це я так, це я на всякий випадок, бо я сам ще декілька днів, я ще не знав цього. Я перепрошую. Не, Александр, гэта ніколі не было для нас праблемай. Чаму? Таму што чалавек разумны, ён зараз нас пачуе, я упэўнена, вы ўжо пойдзеце па суполках шукаць, а што ж гэта за ВКЛ? Таму і Олекса, ён зараз скажа, вы ж ліціны, што вы робіце, беларусы, у вас такая гісторыя багатая, што такое адбываецца, вы ж не крепасны, вы ж не маскалі, ніколі імі не былі. А ВКЛ гэта вельмі моцная, да, і я у гэтым сэнсе кажу, беларус сумленны. 1 ліпеня, вот мне подказваюць, 1 ліпеня 1569 года заключэнне Люблінскай уніі паміж Вялікім княствам літоўскім, рускім і жамойцкім і каралевствам польскім. Дарэчы, каралевства рускае, каб разумелі, гэта не маскалі сучаснае, а гэта часціна Украіны. І тут што важліва, мне пастаянна хтосьці збоку кажа, ну дык мы ж ваявалі за ВКЛ, то бок, ну, украінцы і беларусы, яны ж у бойках былі. Адразу кажу, не слухайце гэтую хлусню. ВКЛ гэта было вельмі прававое кіраўніцтва, гэта была вельмі прававая дзяржава, і быць у складзе ВКЛ гэта азначала далучыцца да суполкі, каб атрымаць правы, на якіх яна існуе. То бок гэта быў не захоп тэрыторый. Жамойцы, гэта Літва, зараз, калі ласка, хто іх захапляў калі? Толькі СРСР. Усё. У гэтым сэнсе яны сваю справу ведаюць. Што тычыцца ВКЛ і Рэчы Паспалітай, у нас не было войн за тэрыторыі. Таму мы, напэўна, зараз так спакойна адзін да аднаго ставімся. У нас няма прыватнай тэрыторыі. Мы кажам Палессе, так яно украінска-беларускае. У чым пытанне? Так і ёсць. Некаторыя украінцы абражаюцца, некаторыя беларусы абражаюцца, але ну давайте мапу адчыняйце і глядзіце, чыё Палессе. Яно сумеснае там і там. Няма пытанняў, за што спрачацца? Няма спрэчкі.
І ў гэтым сэнсе я кажу, вы зараз пойдзеце шукаць, што такое ВКЛ. Гэта багацейшая гісторыя Беларусі, якую у нас прыбіралі астатнія 70 год. У тым ліку і наш сцяг. Саме так, я саме хотів про це сказати. Каляри сцяга, яны... У ВКЛ быў трыкут, а ў нас ён просто як сучасны сцяг выглядае. Але каляры ВКЛ і пагоня ВКЛ. У Літве, калі вы пабачыце іх герб сучасны, ён таксама прыйшоў з ВКЛ, але ў беларускай ВКЛ ён іншы выглядае, па-іншаму выглядае, яны трошкі яго там пад сябе зрабілі. Дійсно, наш прапор і наш сцяг беларускі БЧБ і пагоня, яны з 1300-х гадоў да нас ідуць, разумееце? Гэта якая колькасць, гэта велічэзная гісторыя. Нас, каб знішчыць як нацыю, гэта ўсё прыбіралі, мову прыбіралі. 70 год з беларусаў выдоблівалі, як і з украінцаў. Што мовы не існуе, што яе стварылі ў пачатку там, прабачце, адчыняем Францішака Скарыну і глядзім, якой мовы ён друкаваў. Пытанне ў чым? І, дарэчы, Францішак Скарына не мог мешкаць у Піцеры. Мы яго тут жартуем, называем Скарына піцерскі, але гэта жарт беларускі. Таму гэта ўсё роўна, што казаць, што Вольга яна расійская княгіня была, расіяцкая. Таму тут дысананс. Калі зацікавіцеся, калі ласка, задавальненнем яшчэ і дапамагу ў гэтым сэнсе, таму што мне падабаецца украінская гісторыя, я задавальненнем яе вывучаю зараз, таму што я не ведала, што яна настолькі прыгожая, я настолькі багатая. Гэта важліва. Пані Олена, до речі, я перепрошую, робіть контент. А ви, друзі, заходьте, будь ласка, на канал, підписуйтесь на канал пані Олени. Якщо буде можливість, будь ласка, робіть ці речі. От я б і сам би робив би технічні якісь можливо речі, але технічний контент, україномовний технічний контент. Але зараз просто в мене нема такої можливості. Пані Олена, якщо у вас є можливість, бережіть себе, будь ласка. Дякую. Нехай у вас все буде дуже добре. Бережіть себе, робіть отакі речі, які, щоб ми дізнавалися. Я сам ваш підписник, я буду ходити на ваш канал, я буду це дивитися, працювати і дивитися ваше відео. Дякую щиро, Олександр. Я сьогодні, сябри, до вас вийшла, друзі, для того, каб ви трошки розуміли вось гэтую прыватную гісторыю, якая зараз адбываецца у цэнтры Европы, тому што яна, на жаль, можа крануцца і вас. Калі я кажу інфармацыйная дапамога, гэта не абавязкова распаўсюджваць мае стрымы. Я не хайпую на бядзе беларускага грамадзянства. На жаль, у мяне іншая зараз мэта. Нам важліва зберагчы нашу незалежнасць і прыватна для мяне пабачыць на ўсіх дзяржаўных установах мой родны сцяг, які багатую гісторыю мае. Таму я звяртаюся, я ведаю, што гэта працуе, таму што я тут 6 год займаюся вось гэтай антыпрапагандай Украіны, і яно працуе. Калі ты размаўляеш з чалавекам і кажаш, слухай, ты пачуў нейкую хлусню, яна не адпавядае праўдзе, давай я распавяду. Вы просто, я сваім прыкладам ведаю, што гэта вельмі працуе, у мяне вялікая колькасць сяброў, яны на Украіну просто пачалі глядзець іншымі вачыма. Для іх Украіна, яны пачалі казаць, мы едзем в Украіну, то бок прыбралі гэта барахло, я заўсёды ім кажу, калі вы неразумны чалавек, вы будете казаць як маскаль. Але калі вы трошки падумаеце, вы будете казаць прыгожа, в Украіну. Я заўжды ездила в Украіну да бабусі, і ў мене немає пытань до цього. Гэта працуе. Вось гэта і ёсць інфармацыйны той прастор, калі мы адзін аднаго абараняем. Так, я звярнулася да сваіх сяброў, да сваіх друзей в Украіне, таму што, на жаль, я не павярнуся ніколі да вось гэтага свайго сходняга брату, таму што я ведаю, што ён прыйдзе да мяне з зброяй. А Украіна працягнула мне руку дапамогі. І гэта рука дапамогі мне важлівая, чым куля у маю галаву. Я не купляю расійскія тавары. Я не падтрымваю расійскую рыторыку. Я не веру, што там засталіся нацыяналісты, якія топяць за тое, каб краіна іх развівалась. На жаль, яны не маюць гістарычна паразумення, як гэта адбывацца павінна.
у беларусаў і украінцаў гэта ёсць, тому што яны вольныя людзі. І гэту волю я зараз павяртаю ў Беларусь. Пані Тому Олена, щиро дякую. це називається «За нашу і вашу свободу». Так. І ви так же само кажете «За нашу, за вашу і нашу свободу», «За нашу спільну свободу». Я перепрошую. Калі у мяне атрымаецца сёння прыбраць вось гэты, мне даўно кажуць, прыбяры гэты шматок, выкладзі яго ў сеткі, мне просто не выстачае часу, мабыць, я зараз попрошу сваіх сяброў. Я спявала месяц таму у цэнтры Менску на Камароўскім рынку гімн Украіны. Гэта адбывалася вельмі клёва. Таму, я кажуць, любіць Украіну, славіць Украіну, і дзякуй Богу, што я не маскаль. Таму беражэм свае краіны і дапамагаем адзін аднаму інфармацыйна. Я беларусам кажу, дапамагайце ім таксама. Украіне вельмі патрэбна наша падтрымка. Таму што ў іх на сходзе ідзе вайна, сапраўдная вайна паміж расіянцамі і украінцамі. Не верце той брехні, яка адбывається. До речі, пані Олена, ми ж коли дивилися, що трапилося в Грузії, ми ж ніколи тоді у 2008 році, ми ж ніколи не могли собі навіть на якусь там йоту уявити собі, що у нас буде щось таке. У гэтым сэнсе моя прыватная гісторыя. Я прагавала Чечню, я была маленькая, я прагавала Молдову, я была маленькая, я прагавала Грузію, ўжо не такая маленькая, але апалітычная абсалютна. І, на жаль, Украіну ўжо, канешне, яна кранулася мяне 100%, таму што гэта наша сямейная гісторыя прыватная. Таму, канешне, мы робім вынікі, і я звінавачваю сябе, што свайго часу я не рабіла тое ж самае для іншых краін. І давайте трошки так паглядзім. Гістарычна Чечня акупавана, Грузія частина тэрыторыі акупавана, Молдова частина тэрыторыі акупавана, Украіна частина тэрыторыі акупавана і, на жаль, акупавана зараз Крым яшчэ. Беларусь. А вось тут я ставлю пытанне для ўсіх, ці дазволім мы акупаваць маю краіну. Тому, Олександр, ад мяне шчира вам дякую, що ви мені дозволили сьогодні вийти у ефір з вами. Це честь для мене. Це було дуже приємно і це честь для мене. Будь ласка, пройде трішечки часу і ми обов'язково ще зробимо спілкування, можливо, будуть новини. А вас я прошу, бережіть себе і бережіть Білорусь. Дякую щиро. Дякую вам. Живе вечір. Слава Україні. Героям слава. Дуже вам вдячний. Дуже вдячний вам. Дякую. Дякую.